Пашкоджаны 5 легковых аўтамабіляў. Для распілоўкі і ўборкі спатрэбілася дапамога выратавальнікаў у Жлобінскім, Будакашылёўскім, Акцябрскім раёнах і Гомелі. На ліквідацыі было задзейнічана каля 40 супрацоўнікаў і 13 адзінак тэхнікі. Сёння ў рэгіёне таксама магчымы навальніцы з узмацненнем ветру. Чтобы обезопасить себя, планируйте свой отдых и поездки с учетом прогноза погоды. Самое безопасное место при надвигающемся грозовом фронте – дома. Закройте окна, уберите предметы, которые может сорвать ветром. В грозу отключите электроприборы от сети. Если вы оказались на улице, избегайте деревьев, рекламных конструкций, линий электропередач, остановочных павильонов и других объектов, которые могут быть повреждены ветром. Укройтесь в ближайшем здании. Паркуйте машину вдали от деревьев и ветхих конструкций. Па ўсёй вобласці фіксаваліся адключэнні электраэнергіі. Найбольш складаная сітуацыя аказалася ў Жлобінскім і Светлагорскім раёнах. Спецыялісты Гомельэнерга робяць усё магчымае для поўнага аднаўлення падачы электраэнергіі спажыўцам.